Сёння абавязкова трэба з'есці лыжку мёду, а перад гэтым загадаць жаданне. Калі так зрабіць у мядовы спас, который адзначаюць 14 жніўня, то жаданне абавязкова збудзецца. Гэтым днём дзякуюць пчаляроў, бо гэта ад іх працы мы маем такі салодкі, духмяны прадукт, который ўсе любяць. Падчас мядовага спасу, канешне, гатуюць што-небудзь з мёдам. Бліны з мёдам, альбо булкі з мёдам, альбо постныя пірагі і частуюць блізкіх і суседзяў. Таксама гэты спас называюць яшчэ макавым макавеем ці водным. То прысмакі з макам таксама будуць даспадобы гасцям на вашым стале. Яшчэ ў гэты мядовы спас можна апошні раз у сезоне пакупацца ў рэчцы і закрыць гэтае лета. Што тычыцца народных прыкметаў да мядовага спасу, то яны такія. Калі ў гэты дзень ідзе дождж, не трэба сумаваць, бо на наступны год не будзе гарэць лес. А калі ў гэты дзень адцвілі ружы ці адляцелі птушкі, значыць, можна, не зазіраючы ў каляндар, сказаць, што лету хутка канец. А яшчэ адна важная рэч пра мядовы спас. Гэта тое, што вам будзе сніцца ў гэтую ноч, бо сны на мядовы спас абавязкова прарочыя. То перад сном яшчэ адну лыжачку мёду на язык, леглі на падушачку і снім, што нас чакае ў будучым. То салодкага вам мёда, хай усе пажаданні збываюцца і сняцца прарочыя цудоўныя сны.